Фізік па адукацыі і лірыку душы. Александр Цярэшенка – ураджэнец гэтых маляўнічых месцаў. Ён не толькі адкрывае дзецям свет навукі, але і піша душэўныя вершы, спявае песні і бязмежна любіць свой родны край. У свае 71 год Александр Паўлович працягвае працаваць настаўнікам фізікі у Дубровскай школе Светлагорскага района, а вольны час прысвячае адараджэнню вясковых традыцый. Менавіта яго азарт аб'яднаў на роднай зямлі жыхароў Каманова, Лубенікаў, Майска, Рагзіна і самой Рудні Журавлёвай. У гэтым годзе сустрэча праходзіць у нас пад такім дэвізам, які будзе пастаянны. Тут нашыя карані, тут нашыя лёсы. Прыемна, што людзі, якія не бачыліся 10 ці 20 гадоў, яны абдымаюць адзін аднаго, цалуюцца, на могілкі ходзяць. І лёсы гэтых вёсак яшчэ падобны тым, что все эти вёски, они являются ахвярамі Чарнобыля. Так само это вёска з правам адсялення. Разам з радасцю сустрэч на свяце згадваюць і няпросты лёс гэтых земляў. Спаленыя ў вайну яны пакутавалі і ад чарнобыльскай аварыі. Сярод гасцей урачыстасці заслужаныя ветэраны працы і ліквідатары, якія ў самыя цяжкія часы ратавалі родны край. Михаил Свириденко, вадзіцель з 50-гадовым стажам, працаваў у зоне адчужэння. Вывозил все оттуда, ездил за колючую, туда в зону, надо было вывозить. Это колоссально. Молодцы собрались. Приехали гости со всех уголков. Хорошо, что не забывают ветеранов. Успаміны пра бесклапотнае дзяцінства і школьныя гады сталі галоўным лейтмотивом свята. В деревнях нас остается все меньше и меньше. Поэтому такие праздники, такие встречи – это чудо. Понимаете, когда встречаются люди с таких поколений, 3-4 поколения – это точно. Понимаете, это праздник как для них, встреча между собой, а для нас это еще большая встреча, потому что мы уже стареем, наши дети тоже приездами здесь, внуки приездами только. Я проработала 37 лет в школе, поэтому я сегодня встретила даже учеников, которых со школы не видела. А это выпуск 82-го года. Ініцыятыву сустрэчы землякоў падтрымалі і раённыя ўлады. Гэта рэальны прыклад, як захаваць сувязь пакаленняў і берагчы свае карані. Вы знаете, такие мероприятия, они проводятся нечасто, но я считаю, что каждый сельский совет должен взять себе на вооружение, потому что, я еще раз повторюсь, это людей сплочает, делает их дружнее и опять же позволяет, скажем так, узнать друг о друге немножко больше, потому что все разъехались, даже с учетом того, что сегодня у каждого есть мобильный телефон, я не думаю, что они между собой часто связываются. А сегодня они пообщаются, вспомнят былое, вспомнят, как они когда-то маленькие здесь по травке бегали, а сегодня они взрослые дяди, тети, бабушки, дедушки, у которых уже внуки, правнуки. Свята ў Рудні Журавлёвай атрымалася сапраўды народным, але на гэтым энтузіясты прыпыняцца не збіраюцца. Іх новая ініцыятыва – узвесці мемарыяльнае дрэва памяці. На яго 5 лістах высекуць імёны і прозвішчы выдатных землякоў, які ўнеслі значны ўклад у развіццё навакольных вёсак. Крысціна Іванушкіна, Вольга Канавалова, Ігор Марышенка, тэлерадыёкампанія «Гомель».